Ягоны партрэт вісіць у зале 40 выпускнікоў Падуанскага універсітэта, другі пасля Галілея. Ён пераклаў Біблію на народную мову на 3 гады раней, чым Марцін Лютар. Ён Францыск Скарына, доктар медыцыны, мастак, паэт, перакладчык і першадрукар. Чалавек, які даў людзям магчымасць прачытаць слова Божае. У яго гравюрах сустракаецца мноства загадкавых знакаў і сімвалаў. Адзін з іх, месяц, што засланяе сонца, сустракаецца дзесяткі разоў. На што ён указвае нам? На дату нараджэння генія, на жыццёвае крэда, на алхімічныя пошукі альбо на глыбокую веру асветніка. Для таго, каб паняць, што азначае маладзіковае сонца, трэба пільна ўглядзецца ў жыццёвы шлях вялікага беларуса. З 46 скарынаўскіх гравюр 24 маюць на сабе гэты дзіўны знак. Ён сустракаецца на ўсіх застаўках, многіх віньетках і нават у буквіцах. У сярэдзіне фігурнага картуша ў форме шчыта намаляванае сонца і месяц. Даследчыкі называюць гэтую выяву залатой кан'юкцыяй, маладзіковым сонцам, скарынаўскім талісманам, сігнетам, гербам, аўтарскім знакам ці нават таемным пасланнем. Калі тлумачыць гэты малюнак літаральна, то больш за ўсё ён падобны да сонечнага зацьмення. Яшчэ ў 1925 годзе Мікалай Шчакаціхін выявіў версію, што гэты знак указанне на дату нараджэння Скарына. 4 сакавіка 1486 года над Белай Руссю месяц засланіў сабой сонца. І, магчыма, менавіта ў гэты дзень у сям'і купца Лукіяна Скарыны нарадзіўся хлопчык. У 15 стагоддзі нават лёсы каралёў уносіліся ў летапісы скупым пункцірам. Што ж казаць пра простага купецкага сына. Маленькі Францішак нарадзіўся і вырас у Полацку. Вялікая частка жыцця першадрукара пройдзе на чужыне, але любоў менавіта да роднага горада застанецца з ім назаўжды. Усё сваё жыццё ён будзе зваць месца свайго нараджэння не іначай як слаўны горад Полацк. Пра полацкі перыяд Скарыны мы не можам сказаць амаль нічога дакладнага, акрамя аднаго. Францішак быў літаральна апантаны прагай ведаў. Каб стаць студэнтам, купецкаму сыну патрабаваліся не толькі здольнасці, але і мэтанакіраванасць. У 1504 годзе юны Скарына паступіў на вучобу ў Кракаўскі універсітэт. Асновай сярэднявечнага навучання былі сем вольных мастацтваў: граматыка, рыторыка, дыялектыка, арыфметыка, геаметрыя, астраномія і музыка. 500 гадоў назад іх вывучалі ўсе студэнты. Скарына, як і іншыя, стаў доктарам мастацтваў. Але не трэба гэтыя мастацтвы блытаць мастацтвазнаўствам. Бо ў сем вольных мастацтваў ані жывапіс, ані графіка не ўваходзілі. Зараз мы б хутчэй гэтыя мастацтвы назвалі навукамі. Дарэчы, з тым жа поспехам Скарыну можна было б назваць артыстам. Бо той факультэт, на якім ён вучыўся, зваўся артыстычным літаральна, ад артыс, мастацтва. Актавы запіс Кракаўскага універсітэта. У лета Гасподня 1506 у перыяд дэканства магістра Леанарда Здобшыш у найблізкі дзень пасля свята святой Люцыі, на якія даводзіцца сухаядзенне, узведзеныя ў ступень бакалаўра былі размеркаваны ў наступным парадку месцаў: Мацей Семніклаш, Андрэй Зінты, Іоанн з Гору, Тумаш з Падляшша, Францыск з Полацку, Літвін. Аканчанне факультэта сямі вольных мастацтваў давала права працягнуць навучэнне па спецыяльнасці. Сярэднявечныя універсітэты прапаноўвалі ўсяго тры прафесіі: багаслоў, юрыст і медык. Францыск Скарына абраў самую гуманную з іх медыцыну. Ужо тады стала зразумелым, што адна з галоўных рыс характару палачаніна не толькі прага ведаў, але і жаданне дапамагаць людзям. Медыцынская адукацыя ў сярэднявеччы была вельмі дагматычнай. Галоўныя аўтарытэты — Гален, Гіпакрат і Авіцэна. Іх сачыненні, адабраныя і адцэнзураваныя царкоўнымі служкамі, студэнты завучвалі на памяць. Кнігі былі найвялікшай каштоўнасцю эпохі. Найбольш дарагія асобнікі прымацоўвалі ланцугамі да паліц ці кафедра. А мы не ведаем, наколькі шырокай была тая бібліятэка, якой карыстаўся студэнт Скарына. Але ў тыя ж гады, напрыканцы 15 стагоддзя, у Парыжскім універсітэце на медыцынскім факультэце было ўсяго толькі 12 кніг. І, хутчэй за ўсё, такім чынам, як усе шкаляры таго часа, Скарына больш слухаў, чым чытаў. Сярэднявечныя эскулапы змяшчалі апісанне жаночых хвароб у кнігу пра яды, паколькі жанчыны — атрутныя істоты. Уяўленні студэнтаў аб пабудове чалавека былі таксама вельмі павярхоўнымі. Царква забараняла праліццё крыві і анатаміраванне чалавечых трупаў. Практычных заняткаў на медыцынскім факультэце, як правіла, не было. Такое лекарства не магло прыносіць добрых вынікаў. Аднак Францыск Скарына спадзяецца пашырыць свае веды ў мастацтве лячэння. Правучыўшыся 5 гадоў на медыцынскім факультэце, ён адправіўся ў Італію, у Падуанскі універсітэт, адзін з найславутых у Еўропе. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? Вопреки распространенному мнению, Скорина не учился в Падуе. Он сдавал там экзамены, чтобы подтвердить свое звание доктора наук. В знаменитом зале 40, где расположены изображения самых прославленных выпускников Падуанского университета, портрет Скорины висит на почетном втором месте, уступая лишь Галилео Галилею. Некий весьма ученый, бедный молодой человек, доктор искусств, родом из очень отдаленных стран, возможно, за 4000 миль и более от этого славного города. Так представили Скорину ученому совету. Палачанина должны были подвергнуть испытаниям в области медицины. Насчет того, что экзамен должен был быть действительно свирепый, это так и есть. Почему? Потому что требования к образованию тогда в Европе были действительно очень жесткими. Уставы университетские были драконовские. Вот откуда и появилось потом понятие «вечный студент», то есть человек, который вечно заваливал сессии и потом до седой бороды околачивался где-то в пределах родной альма-матер, пытаясь сдать тот или иной предмет. Величайшей удачей можно было бы считать тот факт, что человек мог бы быть принят в университет, ну, скажем так, со стороны, и не просто в качестве обычного студента, да, вот это уже как-то навевает на размышления. В Падуанском университете осталось несколько записей о пребывании Скорины. По документам можно отследить, как менялось отношение ученых мужей к экзаменуемому. 5 ноября его еще называли просто магистр Франциск. 6 ноября – господин магистр Франциск, а 9 ноября он уже именитый доктор искусств господин Франциск. Актовая запись Падуанского университета, 9 ноября 1512 года. Именитый доктор искусств господин Франциск, сын покойного господина Луки Скорины из Полоцка, русин, был экзаменован в особом и строгом порядке по вопросам, предложенным ему утром этого дня. Он проявил себя столь славно и достойно во время этого своего строгого экзамена, когда излагал ответы на заданные ему вопросы и когда опровергал предложенные ему доказательства, что получил единодушное одобрение всех присутствовавших ученых без исключения. После этого господин магистр Варфоломей Боризон, промотор, от своего имени и коллег ниже подписавшихся, вручил ему знаки медицинского достоинства. Знаками медицинского достоинства на то время являлись перстень, книга афоризмов Гиппократа и красный круглый берет. В этом головном уборе он изобразит себя на автопортрете, и берет станет неотделимой частью скориновского образа. По сути, сдал экстерном тогда. Получается так. Да, такие случаи были довольно редки, но имели место. Значит, мы имеем дело с большим академическим умом. Вот, то есть человеком, который мог попадаться, ну, скажем так, в каком-либо государстве или у какого-то народа раз примерно в столетие, скажем так. Вот. И поэтому мы должны понимать, что Франциск Скорына – это не просто фактор белорусской истории, а это еще и фактор мировой науки, потому что таких людей и в те времена было мало. Следующие 5 лет следы Скорины теряются. Историки считают, что в это время доктор лекарских наук путешествовал по Европе, продолжая обучение и знакомясь с печатным делом. Человек, одержимый жаждой знаний, не может остановиться, пока не найдет высшее знание. Главный ответ. Лекарь Скорина достиг вершины медицинской науки того времени, но вряд ли блестящее образование дало ему возможность действительно эффективно исцелять больных. Об эффективности медицины 15-го, начала 16 века говорить, конечно, очень сложно. Вот, продолжаются травяные снадобья непонятные. Вот. Еще первые шаги в сторону пилюль, от которым первое время даже было предубеждение. Вот. Ну и в основном, конечно же, очень много откровенного шарлатанства. Там, толченые там, уши какой-нибудь летучей мышки, вот, или что-то еще в этом духе. Любой умный врач того времени, скорее всего, мог испытывать ощущение собственного бессилия, но наедине с собой, естественно. После того, как Скорина посетил Падуанский университет, его следы теряются. В течение 5 лет нет никаких сведений об ученом муже Франциске. Куда же мог направиться полочанин после того, как понял, что даже в Падуе ему не узнать ничего нового? Что могло заинтересовать его в Европе начала XVI века? Еще в античности возникла легенда о панацее, лекарстве, которое исцеляет все болезни. А в средние века родилась уже научная гипотеза о существовании вещества, которое не только исцеляет, но и дарует бессмертие. Философский камень, он же магистериум, красная тинктура, универсальный медикамент и эликсир бессмертия. Особый реагент, существование которого было теоретически выведено алхимиками. Это вещество должно было исправлять природу сущего. Неблагородные металлы под ее действием должны были переродиться в золото, а человек избавиться от всех болезней. Вера в возможность нахождения философского камня была очень сильна. В то время алхимией занимались почти все видные ученые. Эликсир бессмертия искали и Роджер Бэкон, и Исаак Ньютон. Алхимия была тесно связана с медициной. Даже главным символом медицины стала змея, обвивающая посох – алхимический знак. Ее первоначальное название – кадуцей, один из атрибутов Гермеса Трисмегиста, мифического основателя алхимии. То, что алхимия и медицина должны были идти нога в ногу, это факт. Вот. И ведь не зря же, в общем-то, вот многие те же приборы, которыми активно пользовались алхимики, те же реторты, колбы и прочее, ведь они же параллельно использовались и при изготовлении травяных вытяжек каких-то и прочее. Аппаратура-то общая, технологический цикл общий. Вот, а отсюда обязательно у какого-нибудь медика с одной стороны или алхимика с другой, вот неизбежно возникал бы соблазн, а дай-ка смешаю я одно с другим. То есть попробовать смешать органическое с неорганическим. Так они тогда еще не называли такие вещи, терминологии не было, но смысл просто таков же, что, в общем-то, какое-то химическое соединение смешать с травяным раствором, что получится. Вот так и начинали появляться первые лекарства, которые уже более-менее серьезно начинали как бы лечить людей. Мог ли Франциск Скорина заинтересоваться тайным алхимическим учением? Вполне. Косвенным доказательством служит то, что уже десятилетия спустя самый знаменитый медик и алхимик доктор Парацельс будет побежден в споре Франциском Скориной. Парацельс путешествовал по Великому княжеству Литовскому и надолго остановился в Вильно. Там ему довелось провести долгий и страстный диспут с выдающимся местным лекарем, который и победил Парацельса в споре. Этим выдающимся лекарем мог быть только Скорина, который в это время как раз жил в Вильно. Чтобы переспорить самого Парацельса, доктор Франциск должен был владеть и алхимическими знаниями. За занятия алхимией преследовали, что только подогревало интерес к ней. Для того, чтобы подчеркнуть элитарность этого занятия и скрыть смысл от посторонних глаз, была разработана система образов, аллегорий, иносказаний и знаков, которые, по сути, переросли в тайный алхимический язык. Главная символика это была семи металлов, то есть вот этих основных, благородных и неблагородных. Вот. А от них уже дальше шли как бы ответвления. Вот. В том числе, значит, в числе общей символики они ведь брали и звезду Давида, вот, к которой церковь католическая относилась с большим подозрением. И некоторые трактаты были похожи на текст, который иногда выскакивает в компьютере, когда вдруг там заглючила какая-нибудь программа, да, и вот выскакивает куча непонятных значков. Вот это не только, скорее, здесь можно говорить не только о том, что это была как-то попытка избавиться от цензора-инквизитора, который моментально бы там заинтересовался, вот, каким-нибудь неугодным произведением. Не только. Здесь еще ведь это как бы своего рода научный язык. Анонимный алхимик 15-го столетия. Алхимия есть тайная часть естественной философии, из коей возникло искусство, не имеющее себе подобного и поучающее, как доводить несовершенные камни до истинного совершенства, больное тело человека до благородного здоровья, а металлы обращать в истинное солнце и в истинную луну. Слова «истинное солнце» и «истинная луна» означают, соответственно, золото и серебро. Их изображения очень часто встречаются в алхимических трактатах, причем можно заметить, что это изображение явственно напоминает сигнет Скорины. Если приглядеться, на автопортрете доктора Франциска можно увидеть и другие символы, которые могут быть тесно связаны с алхимией. Например, астролябия напоминает о втором главном атрибуте Гермеса Трисмегиста. Или таинственное изображение на одном из гербов Скорины очень похоже на алхимический знак, означающий разновидность огня. Алхимики разработали целую тайнопись. Изобретением собственных символов занимался и Исаак Ньютон, однако в алхимическом знаке нет внутренней линии. Астролябия же может быть и атрибутом обычного астронома, а астрономия, как мы помним, входила в семерку вольных искусств, которыми в совершенстве владел Скорина. Символы, знаки дают широкое поле для трактовок и не всегда имеют однозначный ответ. Мы не можем с точностью сказать, пытался ли медик Скорина искать эликсир жизни, но мы знаем, что если бы он его искал, то окончательно разочаровался бы в средневековой медицине. Философский камень оказался великим заблуждением средневековых ученых. Самые целеустремленные из алхимиков умирали от отравления ртутью, все без исключения искатели бессмертия губили здоровье, вдыхая ядовитые испарения. Алхимия, как и схоластическая медицина, не могла исцелить и спасти человека. Спустя 5 покрытых тайной лет Скорина резко меняет свое направление деятельности. Он появился в Праге, на родине Голема, в городе каббалистов и столице алхимиков. Однако здесь доктор лекарских наук начинает печатать книги, причем не просто книги, а священные писания, предварительно переведенные им на язык своего народа. Что же определяет историю? Личность, судьба, пересечение обстоятельств. Для сярэднявечнага чалавека Біблія была словам вечнага жыцця, указаннем шляху ў царства Божае і Богам натхнённым пісаннем. Усе жадалі чытаць святую кнігу, аднак большасці заставалася толькі ўспрымаць яе на слых, пры гэтым не разумеючы сэнсу Бібліі. Справа ў тым, што праваслаўныя слухалі святое пісанне на царкоўнаславянскай мове, а каталікі — на лацінскай. Біблія існавала ўжо не першую тысячу гадоў, і за гэты час сыходзілі з жыцця не толькі пакаленні людзей, паміралі і дыялекты. Да часоў Францыска Скарыны і латынь, і царкоўнаславянская мова былі ўжо некалькі стагоддзяў як мёртвая. І вось Скарына пачынае пераклад святога пісання, каб яго словы сталі зразумелымі і для простых людзей. Акрамя таго, каб Біблія стала сапраўды агульнадаступнай, палачанін вырашае надрукаваць яе. Кнігадрукаванне на той час было інавацыйнай тэхналогіяй, самым перадавым дасягненнем чалавецтва. Ад таго моманту, як Іаганн Гутэнберг вынайшаў друкаваны станок, адлічваюць так званую сярэднявечную інфармацыйную рэвалюцыю. Да гэтага часу ўсе кнігі нараджаліся ў скрыпторыях. Перапісчык мог гадамі рабіць адзіны асобнік. І таму бібліятэку звалі скарбніца ведай не толькі ў пераносным значэнні, але і ў прамым, бо асобныя кнігі маглі каштаваць значна больш, чым каштоўныя камяні. Пасля вынаходніцтва Гутэнберга інфармацыя стала агульнадаступнай. І першай вялікай кнігай, якая выйшла з-пад друкаванага прэса, была, вядома ж, Біблія. Натхнённы гэтай магчымасцю, Францыск Скарына, адзін з самых адукаваных медыкаў свайго часу, пакінуў прафесію. З лекара чалавечага цела ён ператварыўся ў падаўца лекаў для душы. У 1517 годзе доктар Францыск заснаваў друкарню і выдаў псалтыр, першую друкаваную беларускую кнігу. Усяго на працягу перыяда ад 1517 до 1519 года з-пад скарынаўскага прэса выйшлі 23 кнігі Бібліі. Марцін Лютер пачне свой знакаміты пераклад святога пісання на нямецкую мову толькі праз 3 гады. У Расіі ж Біблія будзе перакладзена і надрукавана праз 301 год. Скарына апярэдзіў свой час на стагоддзя. Яго завуць прадвеснікам рэфармацыі, рэнесансу і эпохі асветы. Загадкавы знак палачаніна некаторыя навукоўцы тлумачаць менавіта як алегорыю перамогі святла ведаў над цемрай невуцтва. Тым часам сонца часта сустракаецца і ў хрысціянскай сімволіцы, дзе яно паказвае на Бога і Слова Божае. З біблейскай энцыклапедыі архімандрыта Нечыпара, 1891 год. Асабліва сонца служыць выявай слова Божага, як яно ў царстве прыроды распаўсюджвае святло і цеплыню, жыццё і ўрадлівасць, тое ж самае робіць слова Божае ў царстве духоўным і маральным. Носьбіты слова Божага маюць сонца сваім знакам. Загадкавы сімвал герб на аўтапартрэце таксама можа быць знакам Бога. Навукоўцы расшыфроўвалі яго як рэбуснае пісьмо і выдзялялі спалучэнне літар Т і Б. Гэты код, верагодна, можа азначаць словы Троіца і Бог, тым больш, што трохкутнік гэта старажытны сімвал боскага траадзінства. Такім чынам, маладзіковае сонца Скарыны можа указваць нам на дату нараджэння генія ці на алхімічны працэс. Можа быць сімвалам чалавека асветы альбо знакам іставага верніка, які жадаў данесці да людзей Божае Слова. Лёс Скарыны, як лёс усіх геніяў, быў складаны. Адзін за адным памруць яго фундатары, пажар у Вільні знішчыць друкарню, а жонка Скарыны, Маргарыта Адвернік, загіне ад хваробы. Францыск Скарына моцна апярэдзіў свой час. Яго сонца ўзышло калі неба было занадта цёмным, і тым ярчэй яно асвятліла ўсё навокал. Чалавек, які быў лекарам і друкаром, паэтам і майстрам па гравюрах адначасова. Чалавек, што жадаў ратаваць людскія целы і людскія душы. Чалавек, які пакінуў нам больш пытанняў, чым адказаў, Францыск Скарына са слаўнага горада Полацка. Ён і сёння застаецца адной з галоўных таямніц беларускай гісторыі.